Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна мы сустракаемся з вами на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» і ў поўным саставе. Уявіце, калі б мы не здымалі палову студыі, ці палова міністраў не прыйшла б на пасяджэнне, ці не было б паловы творчай каманды. Што б тады было? Правільна, праграма б не атрымалася. Нічога не атрымліваецца, калі некага ці нечага не хапае. Тым больш, калі гаворка вядзецца пра цэлы народ. Пра сёння мы гэта і пагаворым. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Алексей. Прывітанне. Ліза. Добрый вечер. І Яна. Вітаю вас. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, на нашым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. Мы вельмі любім традыцыі, традыцыйна. Давайте прадставімся. Хто з вас, які міністр сёння? Калі ласка. Я міністр агульнай спадчыны беларусаў. Я міністр вылучэння аб'яднання Беларусі. Я міністр святкавання Дня народнага адзінства. Падкажыце, калі ласка, а які дзень нас чакае наперадзе? Зусім хутка 17 верасня. Гэта вельмі важны дзень для ўсіх беларусаў. У гэты дзень Беларусь і беларускі народ зноў з'ядналіся ў адну дзяржаву. Але гэта было даволі даўно. Нас яшчэ не было. А мы святкуем Дзень народнага адзінства і якраз 17 верасня. Все правильно. Першым паважаныя міністры, шаноўныя гледачы, мы будзем разбірацца, чаму такая важная дата ў гісторыі нашай краіны. Гэта 17 верасня. Чаму гэта не проста дзень, а дзень народнага адзінства. Я вам хачу прапанаваць невялічкае практыкаванне. Міністр Яна прапаную табе матэматычнае практыкаванне. У міністра Алексея будзе літаратурнае практыкаванне, пакуль знаёмцеся. Міністр Ліза, каля цябе ляжаць пазлы, калі ласка, паспрабуй сабраць. Нам міністр Алексей прачытае верш. Верш гэта называецца «У лесе». Мохам, ядлоўцам, пахне, колькі б выказак, лепшыя казкі у лесе. Вераніка, вельмі складана прачытаць. А чаму? Тут не хапае палову аркуша. Толькі сказ пачынаецца і адразу абрываецца. Так я сэнс верша не зразумею. Ну вось, бачыце, калі няма паловы верша, то мы верш так і не зразумеем. Яна, а ў цябе заданне матэматычнае. Ну што, знайшла адказ? Нічога не атрымліваецца і не атрымаецца. Мы такіх прымераў у школе не рашалі. Каб знайсці адказ, трэба ўсе лічбы ведаць, а тут толькі адна. Так адказ не знойдзеш. Згодна з табой, калі лічб не хапае, то і прымер мы вырашыць не можам, і адказ не знойдзем. Я паспрабавала сабраць пазл. Ну што, атрымалася? Не, тут не хапае пазла. Вераніка, мы разумеем, для чаго нам паказалі гэтыя прыклады і чаму запытваліся пра дзень народнага адзінства. Так, калега, як мы ўжо казалі, некалі наша краіна перажывала складаныя часы, бо была падзеленая на две часткі. Нашы людзі-беларусы раньше былі падзелены на две часткі. Як это магло быць? Пра ўсё пра гэта нам сёння раскажа ганаровы госць. Намеснік старшыні Брэсцкай абласной арганізацыі веды, кандыдат гістарычных навук і дацэнт Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна Сушко Вікторыя Уладзіміровна. Сустракайце, сябры. Добрый вечар, шаноўныя міністры, шаноўныя вядучыя і, безумоўна, нашы паважаныя тэлегледачы. Рада вас вітаць, Вікторыя Уладзіміровна, у нашым міністэрстве дзяцінства напярэдадні такога дзяржаўнага свята, як Дзень народнага адзінства. Тым больш, што гэтае свята адно з найноўшых у гісторыі суверэннай нашай рэспублікі Беларусь. А як вы разумееце, а што такое увогуле народнае адзінства? Адзінства – гэта калі людзі пражываюць на адной тэрыторыі. Адзінства – гэта як сям'я. Адзінства – гэта калі усе людзі разам. Згодна з міністрам. Безумоўна. Хацелася б нагадаць, калісьці у далёкім ужо зараз 1921 годзе беларусы, нашыя продкі, апынуліся ў дзвюх дзяржавах. То есть згубілі гэтае адзінства. Так, на жаль, так здарылася. Заходняя частка Беларусі апынулася ў складзе Польшы. Беларусам казалі, што яны крэсы усходнія, а не беларусы. Так.
Беларускай мовай карыстацца было амаль што забаронена. Усходняя частка Беларусі развівалася як Беларуская савецкая сацыялістычная рэспубліка. Сталіцай Беларускай савецкай рэспублікі быў горад Мінск, і нават пасля злучэння таксама гэты свой статус захоўваў. Развівалася беларуская культура, навука, ствараліся установы культурныя, ахоўчыя. А свабодна можна было заехаць там, напрыклад, з заходняй Беларусі ва ўсходнюю, каб наведаць некага? Можна было? Нет. Гэта ўсё вельмі жорстка кантралявалася уладамі, па першую чаргу з польскага боку, да? І так апынулася, што нават родзічы былі разарваныя са сваімі сувязямі сямейнымі па розныя бакі. Але патрыёты, як і на захадзе, так і на ўсходзе Беларусі, безумоўна рабілі ўсе намаганні, каб беларусы жылі ў адной дзяржаве. І вось у выніку гераічнага вызваляючага пахода Чырвонай арміі 17 верасня 1939 года у рэшце рэшт гэта здарылася. І заходняя частка Беларусі уз'ядналася з Беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікай. Каб нам лепш зразумець, што такое раз'яднанасць і што такое, калі краіна зноў аб'ядналася, чаму гэта такое радаснае свята і такая шчаслівая падзея, мы для вас падрыхтавалі цікавае практыкаванне. Запрашаем і вас, тэлегледачы. Што яднае нацыю? Яе спадчына, яе культурныя, гістарычныя, прыродныя помнікі. І давайце зараз на нашых частках з вамі гэтую спадчыну і узгадаем. На жаль, так было ў нашай краіне, калі частка нашай спадчыны засталася на захадзе, частка засталася на ўсходзе. І вось сёння мы пабачым, што гэта былі за такія перліны. Сябры, я вам хачу прапанаваць у якасці культурнай спадчыны Беларусі юраўскі карагод. А ведаеце чаму? На Жыткаўшчыне ёсць такая цудоўная вёска Пагост, і юраўскі карагод – гэта ў нашай краіне першая нематэрыяльная гісторыка-культурная спадчына. А я хочу рассказать про Веру Харужу. Вера Харужа была партызанскай актывісткай. Это герой Савецкага Саюза, і яна вельмі многа зрабіла для вызвалення заходняй Беларусі. А я хочу рассказать про Белаверскую пушчу. Белаверская пушча размешчана ў Брэсцкай і Гродзенскай абласцях, уваходзіць у лік 4 нацыянальных паркаў Беларусі і з'яўляецца самым вялікім лесам у цэнтральнай Еўропе. Брэсцкая крэпасць – гэта крэпасць нашай краіны. І яшчэ яна перажыла вялікую айчынную вайну. Менавіта гэты фарпост адным з найпершых прыняў удар нямецка-фашысцкіх захопнікаў, гераічна, абаронча змагаўся ў першыя месяцы вайны. Хацела бы згадаць такую сферу, як мастацтва. Язэф Драздовіч, які вельмі праславіўся сваімі карцінамі на касмічную тэматыку. Я хотел бы рассказать про Марка Шагала. Гэта віцебскі мастак. Ён маляваў у сваім стылі. Знакаміты ён не толькі на тэрыторыі Беларусі, але і ў усім свеце. А ў мяне таксама такая нематэрыяльная спадчына Беларусі – гэта, безумоўна, наш непаўторны беларускі нацыянальны строй. А для прыкладу я вам хачу прапанаваць лелікаўскую сваху. Гэта Кобрынскі раён. Ігнат Буйніцкі, распачынальнік беларускага тэатра. Каменецкая вежа. Яна славута сваёй старажытнай фартыфікацыяй. Нарач – самае вялікае возера Беларусі. І хацелася б узгадаць таксама імя Рыгора Шырмы, дарэчы, у гонар якога назван Брэсцкі музычны каледж. Я хотел бы рассказать про пісьменніка беларускага Уладзіміра Караткевіча. Ён нарадзіўся ў усходняй частцы Беларусі, пісаў пра усякія гістарычныя падзеі. Калі б наша краіна была раз'яднаная, то жыхары заходняй Беларусі не мелі б такога вялікага скарбу, як літаратура Уладзіміра Караткевіча. Я вам таксама хачу пра аднаго літаратара расказаць.
ужо пасля вайны быў аднім з аўтарам вядомага твора «Я з вогненнай вёскі» і займаўся вывучэннем заходнебеларускай літаратуры. Владзімір Калеснік, які працаваў у нашым універсітэце, тады яшчэ педагагічны інстытут. Я ведаю, што ў нас у Брэсце ёсць вуліца імя Калесніка. Цудоўныя веды, а вось духоўная спадчына гэта таксама і нашы хрысціянскія традыцыі. Софійський собор у Полацку. Правільна. Браслаўскія азёра. Азёра вельмі знакамітыя для турыстаў. Гэта далёка не ўсё. Гэта малая частка нашай вялікай беларускай багатай спадчыны. Калі ласка, на наш тэлеграм-канал дасылайце свае прыклады, можаце распавесці пра каштоўныя пярліны беларускай культуры, ну а мы прымацуем зараз тое, што ў нас засталося. 17 верасня 1939 года адбылося ўз'яднанне. Дык давайце мы і зараз нашай сімвалічнай часткі Беларусі, нашай роднай улюбёнай краіны і аб'яднаем. Ну, ўжо нічога нас не раз'яднае. Ніколі. Да. Гэта такі урачысты час, урачысты момант уз'яднання нашай краіны. Мы з вамі ўбачылі, наколькі багатая наша агульная спадчына. Ну, а мы працягнем нашу праграму ўжо за міністэрскім сталом. Спадзяюся, што вы зразумелі, чаму гэта дата, гэты дзень такі важны для кожнага з нас. А я могу рассказать про свята. Дзень народнага адзінства, так? Гэта святочны і радасны дзень. Можна схадзіць і паслухаць канцэрт. А таксама праводзяцца яшчэ і шэраг афіцыйных мерапрыемстваў, дзе узгадваюцца гэтыя вельмі важныя падзеі для нашай дзяржавы. У нас у школе праводзяцца тэматычныя класныя гадзіны, віктарыны, а таксама канцэрты. Такім чынам і ва ўстановах адукацыі абавязкова святкуецца гэты дзень 17 верасня. Нагадаем, дзень народнага адзінства. Зараз нашы тэлегледачы на сваіх экранах убачаць яблыньку. І на кожным яблыку мы напішам прыкметы народнага адзінства. Што ж гэта такое адзіны народ? Калі ласка, сябры, вось першы яблык, што будзем пісаць? Гэта адзіная дзяржава. Адзіная дзяржава. Згодны міністры. Так. Так. Алексей? Адзіная тэрыторыя. Вельмі добра. Яна? Мова. Традыцыі. Традыцыя, ну яшчэ і гэта агульная духоўная і культурная спадчына. І ад сябе яшчэ я хачу дабавіць адзін яблык, агульная будучыня. Вось такая прыгожая яблынька у нас атрымалася. Ну а зараз надышоў час афіцыйнай часткі, якія вынікі зробім, паважаныя міністры. Калі Беларусь была падзелена на дзве часткі, гэта была вельмі вялікая трагедыя для беларусаў. Беларусы не маглі жыць у сваім агульным доме. 17 верасня 1939 года дзень, калі ўз'ядналіся заходняя і ўсходняя Беларусь, а значыць, наша краіна зноў стала адзінай. 17 верасня дзень народнага адзінства. Калі згодны, калі ласка, падпісвайце рашэнне нашых міністраў. Усе высновы, якія былі зробленыя, яны усе аб'ектыўныя, ну і, безумоўна, адпавядаюць Дню народнага адзінства, святу еднасці беларускага народа. Ставім пячатку і ваше рашэнне, сябры, набывае моц у міністэрстве дзяцінства. Дзякую кожнаму з вас за ўдзел у нашай праграме. Ад усяго сэрца хацелася б павіншаваць з надыходзячым святам і нашу тэлевізійную аўдыторыю. Шчасця, дабрабыту і еднасці. Дзякую. На гэтым пасяджэнні міністэрства дзяцінства завершана, але наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Будьце разам з намі. Дарагія сябры, мы сёння з вамі многа гаварылі пра культурную спадчыну нашай Беларусі. І я вам хачу расказаць яшчэ пра аднаго вядомага беларускага паэта. Глядзіце, хто гэта? Максім Танк. Максім Танк. А вы ведаеце, што Максім Танк нарадзіўся ў заходняй Беларусі ў 1912 годзе, а дзень ягонага нараджэння
Напэўна, гэта вельмі сімвалічна 17 верасня. Ён багата зрабіў не толькі для літаратуры, але і для ўз'яднання нашай краіны, нашай Беларусі. І сёння мы прачытаем ягоны верш, які называецца проста «Шчасце». Простае шчасце, людское, так як і наша з табою. Пэўна, складаецца з солі, з хлеба, сабранага ў полі. З поту, з дарожнага пылу, з роднага небасхілу. З дружбы, мацнейшай ад смерці, з песні. І так мне здаецца. Каб з чаго іншага скласці, дык ці было б яно шчасцем. Дарагія сябры, мы вас яшчэ раз віншуем з надыходзячым святам, днём народнага адзінства. На гэтым наша праграма завершана. Мы сустрэнемся з вамі вельмі хутка. Роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!